Польша разглядае магчымасць вяртання цягнікоў у горадню. Пачаліся армейскія зборы для старшакласнікаў, трагедыя ў Будакашалёўскім раёне і Беларусь ратуе Расію ад дэфіцыту бензіну. Непагадзь ужо паспела сёння нарабіць бяды ў Менску. А што з надвор'ем будзе далей? З вас падабайкі і каментары, а мы пачынаем. У лідзе аўтаматычная сістэма перадачы паведамленняў аб надзвычайных сітуацыях у Маланка перадухіліла сур'ёзны пажар у гастраноме на вуліцы Перамогі. На пульт ратавальнікаў паступіў сігнал аб спрацоўванні пажарнай аўтаматыкі. Як высветлілі работнікі Міністэрства надзвычайных сітуацый падчас выведкі, узгаранне адбылося на рампе, дзе загарэліся драўляныя паддоны. Пакупнікі і персанал крамы паспелі самастойна пакінуць небяспечную зону яшчэ да прыезду пажарных. Ніхто не пацярпеў. Ратавальнікі аператыўна зліквідавалі агонь, задзейнічаўшы 4 адзінкі тэхнікі. Прычына здарэння высвятляецца. Падляшская ваяводская ўправа ў Польшы прапануе аднавіць пасажырскія чыгуначныя злучэнні з горадняй у выпадку паляпшэння геапалітычнай сітуацыі. Цяпер скразныя цягнікі паміж Польшаю і Беларусю не ходзяць. Пра гэта паведамляе буйны польскі галіновы партал «Рынак колеёвы», які піша пра чыгуначны транспарт і перавозы. Паводле выдання ў межах кансультацыю наконт гарызантальнага раскладу руху самакіравання падляшскага ваяводства прапанавала Міністэрству інфраструктуры Польшы дадаць у будучую сетку злучэнняў аднаўлення маршруту да горадні. Пры гэтым улады рэгіёну падкрэсліваюць, што не плануюць істотных зменаў у рэгіянальнай сетцы маршрутаў, якую фінансуюць самастойна. Выданне нагадвае, што цягнікі з Польшы ў горадню не ходзяць з 2020 года. Спыненне міжнародных маршрутаў з Варшавы і Кракава было першапачаткова звязанае з пандэміяй COVID-19, а пасля сітуацыі на мяжы і міграцыйным крызісам. Беларускія нафтаперапрацоўчыя заводы рэзка нарасцілі продажы бензіну ў Расію. З 1 да 22 траўня аб'ёмы рэалізацыі паліва ўзляцелі амаль да 17,5 тысячаў тоннаў. Толькі за апошні тыдзень пастаўкі выраслі ў 4 разы. Прычынай такога ажыятажу стаўся паліўны дэфіцыт у Расіі праз рамонты мясцовых НПЗ, якія вельмі паспяхова атакуе Ўкраіна. Расійскі бок адпраўляе ў Беларусь сырую нафту, аплачвае яе пераапрацоўку, а гатовы бензін марак АІ-92, 95 і 100 вяртае назад. Праўда, у звязку са складанай лагістыкай і падвойнымі перавозамі канчатковы кошт такога паліва для расійскага рынку выходзіць вельмі высокім. У найбліжэйшую суботу, 30 траўня, у сталіцы плануюць паставіць адмысловы аўтамабільны рэкорд. Група з некалькіх сотен машынаў марак «Джілі» і «Белджі» зладзіць маштабны прабег. Арганізаваная аўтакалона праедзе па Менскай кальцавой аўтадарозе і фінішуе ў спартовым комплексе «Стайкі». Акцыя прымеркаваная да першай гадавіны аўтацэнтру «Точка». Далучыцца да падзеі запрашаюць усіх ахвотных. Галоўная ўмова – быць за стырном айчынна кітайскага флагмана. Удзельнікам абяцаюць прыемныя сюрпрызы, а ў фінальным пункце маршруту супольнасць One Club зарганізуе турнір па картынгу. Міністэрства падатку і збору Беларусі апублікавала максімальныя рознічныя цэны на табачныя вырабы на першы летні месяц. Цэны на ўсе маркі цыгарэтаў з фільтрам застануцца на ўзроўні траўня. Адзначым, што цэны на папулярныя брэнды не павышаюцца ўжо другі месяц запар. Разам з тым у чэрвені на рынку з'явіцца і новая пазіцыя ад кампаніі «Этерна Прайм», кошт якіх складзе 6 рублёў 40 копеек. У той жа час у Вялікай Брытаніі прынялі гістарычны закон аб пакаленні без тытуню. Там назаўжды забаранілі прадаваць цыгарэты ўсім, хто нарадзіўся пасля 2008 года. Гісторыя з жудасным фіналам адбылася ў Будакашалёўскім раёне. У сакавіку судмедэксперты цягам усяго некалькіх гадзінаў прынялі целы 3 мясцовых жыхароў – мужчыны і 2 жанчын. Падчас следства высветлілася, што ўсе загінулыя былі знаёмыя паміж сабою. Часта выпівалі ў адной кампаніі, а на іхных целах не было прыкметаў гвалту. Прычыну масавай гібелі раскрыла лабараторная экспертыза. У крыві ўсіх 3 ахвяраў знайшлі этыленгліколь – небяспечны тэхнічны спірт без паху з салодкім смакам. Гэтае рэчыва выкарыстоўваюць для вытворчасці антыпрызаў і тармазных вадкасцяў. Спроба спажыць такія сурагаты замест алкаголю сталася для ўсёй кампаніі смяротнаю. Рэжым працягвае татальную мілітарызацыю сістэмы адукацыі. Ва ўсёй Беларусі для вучняў старэйшых класаў стартавалі прымусовыя навучальна-палявыя зборы. Замест паўнавартаснай вучобы падлеткаў, у тым ліку з Менску, горадні Ліды і іншых гарадоў масава зганяюць на тэрыторыі вайсковых часцей, авіябазаў і брыгадаў сувязі.
Пад кіраўніцтвам лукашэнкаўскіх вайскоўцаў дзесяцікласнікаў пачалі навучаць асновам баявой справы. Незалежныя эксперты і праваабаронцы адзначаюць, што падобная практыка – гэта спроба ідэалагічнага ціску і навязвання дзецям культу вайны і арміі, пачынаючы са школьнай лавы. Азнаямленчы дзень завершаны, і падлеткаў чакаюць тыдні сапраўднай муштры. Нобелеўскі лаўрэат, праваабаронцы і былы палізняволены Алесь Бяляцкі разам з жонкай Наталіяй сёння сустрэўся з папам рымскім. Падчас аўдыенцыі беларускі праваабаронца падрабязна апавёў пантыфіку пра крытычную сітуацыю з правамі чалавека і гуманітарную катастрофу, якая разгортваецца ў Беларусі. Бяляцкі заклікаў кіраўніка касцёлу да малітвы за палітвязняў і папрасіў ягонай асаблівай увагі да падтрымання для беларускага народу ў гэты складаны гістарычны перыяд. Сустрэча сталася важным сігналам міжнароднай салідарнасці. Беларускі хакей, які апынуўся ў поўнай ізаляцыі з-за суудзелу рэжыму Лукашэнкі ў вайне супраць Украіны, спадзяецца на вяртанне ў эліту. Расійскія спартовыя інсайдеры распаўсюдзілі інфармацыю, што Міжнародная федэрацыя хакею нібыта гатовая зняць санкцыі са зборных Беларусі ўсіх узростаў. Праўладныя медыа ўжо прагназуюць вяртанне ў сусветную эліту і нават у алімпійскую кваліфікацыю. Нагадаем, што з 2022 года беларускія каманды былі законна адхілены ад чэмпіянатаў свету і мусілі задавольвацца толькі таварыскімі матчамі з такой жа ізаляванай Расіяй. Сама Міжнародная федэрацыя хакею пакуль ніяк не пракаментавала гэтыя чуткі, а лёс рэжымных спартоўцаў вырашыцца на бліжэйшым паседжанні Рады Міжнароднай федэрацыі хакею. Украінская тэнісістка Александра Алейнікава, якая цяпер выступае на турніры вялікага шлему Ролан Гарос, знайшла арыгінальны спосаб абысці цэнзуру арганізатараў. Спартовыя чыноўнікі забаранілі дзяўчыне публічна дэманстраваць шаўрон беларускага палка Каліноўскага, які ёй перадалі байцы з фронту. Аднак украінка ўсё адно пакінула сімвал пры сабе, схаваўшы яго ў адну з кішэняў спартовай торбы. Пра тое, чаму гэты шаўрон заўсёды з ёю на корце і чаму ён мае велізарнае значэнне, тэнісістка расказала ў сваім звароце. Глядзім. Дарагія сябры, вялікае прывітанне украінскім воінам, прывітанне беларускім добраахвотнікам. Я цяпер на Ролан Гарос. І праз фармальнае патрабаванне мяне прымусілі прыбраць на матчы шаўрон, што мне падарылі татавы паплечнікі. Гэтыя людзі цяпер змагаюцца за незалежную Еўропу і стаяць плячо ў плячо, адбіваючы расійскую агрэсію разам з нашымі украінскімі героямі. Але я хачу, каб усе вы ведалі, што гэтае месца зарэзерваванае для гэтага шаўрона, які мае велізарнае значэнне. І на матчы ён вось тут, у кішэні. І ён заўсёды са мною. Таму яшчэ раз вялікі дзякуй. І я хачу, каб вы ведалі, што насуперак гэтаму патрабаванню значэнне і сімвалы са мною. Сіноптыкі Белгідрамету абвясцілі аранжавы ўзровень небяспекі на бліжэйшыя сотні. Сёння, 27 траўня, у перыяд да 20:00 на большай частцы тэрыторыі краіны і ў Менску прагрымяць моцныя навальніцы, а ў асобных раёнах пройдзе град. Першы удар непагадзе рэгіёны ўжо адчулі. Аднак на гэтым выпрабаванне надвор'ем не завершацца. У чацвер, 28 траўня, раніцаю і ўдзень па ўсёй краіне ў сталіцы чакаецца рэзкае ўзмацненне паўночна-заходняга ветру з небяспечнымі парывамі да 15-20 метраў за секунду. Рэкамендуецца па магчымасці заставацца ў памяшканнях, а на вуліцы трымацца далей ад хісткіх канструкцыяў, лінію электраперадач і старых дрэваў. Гэта былі ўсе навіны на сёння. З вамі быў Руслан Ігнатовіч. Беражыце сябе.